Не вельмі даўно у таком жа горадзе, як і твой, была жанчына, якая была вельмі шчаслівая. Но аднойчы яе сэрца было разбіта, і яе горыч прагучала праз час і прастор. І гэта гісторыя здарылась тут, прям тут, і ў тым часам светавыя годы далі. Карацей, у светавых гадах за нас. Вітаю в Риск. Зараз будзе чек звука. Так. Ну, быццам нармалёва. Я не ведаю, чаму гэта новая гульня, яна вось толькі, не толькі, яна выйшла давно. Вось. Но у яе... Так. Добрая музычка. Но у яе... Яна выйшла ў 19-м годзе, но версія для PlayStation 5 выйшла недзелю таму. Таму я і вырашыла зараз. Вось. І тут офігенний саундтрек. І... Так, зараз треба паглядзець. Не абнавілася назва стрыма, не? Карацей, тут таксама няма наладгуку. Гэта просто няма наладгуку. Так, все, обновилась назва стрыма, аллилуйя. Угу. Короче, ой, я еще хотела кое-что промоцовать. Я тут по этом... По запытам вось зрабіла гэтую старонку, дзе я буду рабіць анонсы, вось. Ну і просто пісаць, што мы праходзім, не праходзім, і вось гэта ўсё. Ну, карацей, анонсы. О, Storm Element запрацаваў, добра. Я на телефоне не могу гэта промацаваць. Чаму? Чаму я не могу гэты месседж промацаваць? Паслухаем пока музычку. Карацей. О, яшчэ раз паглядзім уступленне. І гэта голас Квін Латіфы, калі што. Яна тут наратор. That her sorrow echoed through space and time. So our saga begins tonight, yet eons ago, just here, yet light years away. Мы починаем. Тыц, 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 тыц.
it happen this way? І мы, магчыма, зараз яе пройдзем за одну гэтую сесію, за один стрим. Ну, паглядзім. Let's pop! Карацей, па пачатку у нас дзяўчыне разбілі сэрца, і яна так гаревала, што вось мы зараз пабачым, што тут далей здарылася. Long ago, a harmonious universe existed beyond ours. Вельмі даўно гарманічная вселенная існавала за нашай, і тры бажественныя арканы глядзелі за ёй. На адной ночы проклятая аркана перахапіла хайвей і скрала всю гармонію і схавала ў іх сэрцах. Да таго, як бажэства загінулі, яны стварылі гераіню з абломкаў яе сэрца у надзеі, што аднойчы яна будзе моцнай, каб павярнуць іх свет. Першае разбітае сэрца. Дьявольский пэсэдж.
Докі-докі раш. Готельная долина. Silver rank. Серебра. Fighting hearts. Бойка сердец. Silver rank. Вітаю, Люся. Begin again. Почать наново. Наступний стейдж. О, гэта прям песня зараз будзе. Так, я так само про гэта подумала, что Люсі, что Kingdom Hearts, зараз Sayonara Wild Hearts. Ой, промазала. Насамрэч, у меня просто з'явилась идея у сакавіку зараз гуляць толькі у... Ой, все нажимаем. Перший нокаут. У меня просто з'явилась идея пройти у сакавіку гуляць толькі ў гульні з жаночымі протагоністамі. Вось. І тут у гэтай гульні выйшла зараз версія для PS5 націўная.
Вось. На мінулым тыдні. Вось. І я таму і вырашыла ў яе зараз пагуляць. Усе астатнія гэта проста супадзенне. Не, моё комбо. Silver rank. Угу. Серебро. Ранг. Heart rate. Разбитое сердце 2. Песіч луни. Проход луни. Або тунель. Ні. Gold rank. Золото. Ну, золотий ранг. Forest ghost. Привід лісу. Вудс. Ліса, воу. Або войл. Войл. Хотела там собрать штучку.
Мы на олене. Silver rank. Вауки, якісті. Серебра. Forest done. Лесовий дабстеп, магчыма. Або приход. Что это за Марио с грибами? Silver rank. Серебра. Знал. Laser love. Лазерная любовь. Треба было у назве написать плашку, что эпилептикам не сюды. Silver rank. Знову серебра. Dead of night. Ночь. Уже поздно, вы все померли, так близко. А! Тут... Я траплю туди, ні?
Бьем! Я думаю, я поспею його знішити. Ура! Ми перемогли Вокал. Разбитое сердце 3. Subspace, башня, Тауэр, картка, Таро, вежа, пробачте. Угу. Ух, немного успокоимся, покуль. Золото. Серце і м'ячі. Мені все-таки цікаво, тому що, мабуть, є слово heartbreak. Ні, просто розбите серце, так. Нема у білоруської одного слова. Ідемо далі. Twilight Cry Sky. Сумеречные плачущие небесы.
Серебра. Близнюки. Parallel universes. Параллельные вселенные. Божухна. Gold rank. Вам там весело? Mine. Майн. Мой. А знову пісня? Sister Lovers, мені здається, там було написано. I have laid my eyes on you, twisting pieces sparkling blue. I never won, but I can't own you be my own. You are like glitters, shine. It feels so Won't you be my loving liar? Вітаємо, Мандрейк. Desire. It doesn't matter if it's fake. I love to only say you are like glitters. I shine. It fits so perfectly with all the gold inside. Like many times the deal was made. Disaffected on a stray. What isn't real can never fade. Repeat for the masquerade. You are like glitters. I shine. It fits so perfectly with all the golden things. Sayonara, wild hearts. Silver rank. Знову серебра. Heartbreak 4. Розбите серце 4. Так, калі хтосьці хоча штосьці у мяне запытаць, зараз самы час, таму што падчас геймплею я не магу ні на секунду просто адвлекацца. Адцягвацца. Як справы? Добра? У вас як?
синусоїді. Чому? Можеш протягувати. Ну, мабуть, там хтось і пише мені это... Настроєння що так себе. Хочу запитати, але не зараз, а під час геймплею. Дякую, Мендрейк. Ми не шукаємо гэтых легких стяжок. Стяжок. Як гатаваць рыбную котлету? Не ведаю, ніколі не гатавала. Ладно, все. Q&A скончыўся, працягваем. Subspace Hermit Warpway. Варп-туннель отшельника. Пропустила. Silver rank. Рыбных котлет захотелось. Нічого тут не могу сказать. Ночный дрифт. Desert of Doubts. Пусточа сумнівів. Капец, заносит. А, тут еще поинты за дрифт дають. Gold rank. Золотий ранг. Хермит 64. Revel. Ревері. Я вот не ведаю, як это перекладається. Картридж. І ми зараз в VR будемо гуляти.
gold rank. The world we know. The world we knew. Свет, який ми ведали. А, I'm too young to remember when the world was alive. I'm too old to start changing. I'm too tired to revive. The world а. They say again, they say again. I'll take any flaming sacrifice. They say again, they say again. I'll treasure any fragments left behind. I'm too young to remember when the world was alive. I'm too old to start changing. Ой, о. I'm too Не, не, не. to start changing. Too tired to revive. The Боже, гна. Nice. Silver rank. Heartbreak 5. Разбитое сердце 5. Прийшла і забіла хлопця у VR. І гэта ён разбіў сэрца, не гэта. Не трэба тут. Ocean of Death. Акіян смерці. The Star, зорка.
Не мог ён нічога разбіць, ён проста гуляў у VR. Так ж. Вам разбівалі сэрца? Гэта канфідэнцыяльная інфармацыя. Но калі цябе развівалі Мэндрейк, мы можам паслухаць і параіць. Вы разбівалі сэрца? Не ведаю. Магчыма. Тапалін. Сумна вріск. А цябе добра ўсё паказалось? Або не, або таксама было штосьці такое? Не то. Transonic weapon. Мне было бы моўчкі добра пагуляць. Ну, гэта такое. Ладно. Ідзем далей? Як вы? У чаціку? Адчуваеце пакуль? Для першага спаткання я лічу добра. Люся напісаў у цывілізацыю, вріск восьбы, стварай гульню. Колькі гадзін былі адносіны? Я не гуляю. Ладно. Раз вам там так весела, я працягну. З вашага дазволу. Ловдед Сіті. Горад памёрлай любві. Вріск, гэта да цябе. Стейдж.
Хэнкмен веселье. Вось. Размаўляць заўсёды ёсць аб чым, я лічу. Я так заруіню. Месяц працы. Hate skulls. Ще трохи часу. Больш дзеля вопыту. Вопыту у якім плане? То бок ты ўжо ішоў на спатканне, сказаў дзяўчыне, што ну ты мне так для вопыту, каб я навучыўся, балячкі набіў. І калі ўжо сустрэну нармалёвую, ну так ты гэта пазіцыянаваў. Перапіска была вельмі добрая, на фармеру XP пішоў дадому. В плане спаткання адна з прычынаў. Ну ты выдатны хлопец толькі. Так, просто увогуле норм. Ну, калі апнуў, то окей, ну як бы... Не здзіўляюся, што калі ты гэта заяўляеш дзяўчыне, яна потом не хоча з табой далей размаўляць. Hate skulls. Гэтае. Чарапанне ненавісці. Я не хацела. Я не ведаю, што гэта значыць. Ой, боже, хто тут страляць зараз трэба, прабачце. Калі б не хацела, не прыйшла б. Ну, гэта, по-моему, не адгаворка. Яна мне не хацела. Все, вроде будешь на пенсию, а занятия огород копать. Так. Сказал, я опыта уже набрался, все, не трэба далей. Захотелось с кем-нибудь погулять, у меня не сяброў у ИРЛ. У РЛ можно и самому погулять. Моўчкі, раз ты говоришь моўчкі добра, то... Вы до мяне таксама прыязджаеце. Разам пакапаем. А, то бок тебе трэба бесплатная гэта працоўная сіла, так? Угу, бачым мы цябе, Врыск. А до пенсии не споживу. Не доживу, не спадзявайся. Ну, конечно, если Врыск будет нас припахивать, мы с тобой никто не доживе. Один Врыск доживе. Ой, все. Инсайт унутры. Все. Идем далее. Ну, ось, говорю, вось Врыск пишет, что зараз приезжай. Угу. Вось яно. Дарэчы, можа напрыканцы, но вам па гуку все добра, вы чуеце ўвогуле музыку там?
Прабачце, я вельмі сканцэнтраваная на том, што тут адбываецца. Б'ём. Оп. Летим по блевотине, так. О. А! Да блин. Боже хна. Silver rank. Вока Дьябла. Wild hearts never die. Разом покопає. Люся, ти нейкі сур'ёзныя стасункі можа прапанаваць будзеш за домам пакапаць я любого магу. Я развеюся, чого себе вельмі... Летим по... Так ніхто не адпавёў мне на мае пытанні. Мяне добра чуць, не? Таму што у нас зараз будзе фінал, апошняя песня. Вось. А музыку вы чуеце, або толькі мяне вы чуеце? Як вам? Нормально. Точно нормально? Я могу себе немного тишей зробить. Так. Ладно. Добре, добре. Окей. Дякую, великий Мендрик, дякую, Врызг, дякую, Люсі. Все, дякую всім. Ну, до речі, Люсі, ось бачиш, ужо претендує на более, як сказати, более серйозні стосунки. Це якби... Чому стример мовчить? Не мовчить, ні, стример не треба тут. Люсі, гэта ти мовчиш. Починай стримить, до речі. Чекаємо. Окей. Якую гульню будеш стримить?
Мы будем бусики зараз всем давать. А. Любовь переможа. Ой. Упс. Смог. Then the voices І ми of над the three смоки. divine arcana echoed from the beyond. Вот мы голосы трех божественных аркан прогучали за гранью, и праз паветра их словы прогучали. З асколкаў сярца сапраўдная гераіня паўстала і павярнула гармонію нашаму свету. Теперь ты повинна пойти и знайсці гармонію у самой себе. Сайонара, дикое сердце. Silver Rain. Not long ago, in a town much like yours, Не так давно у горадзе, як у тваём, была маладая жанчына, якая страціла любовь, страціла сон, зышла. Гадамі яна адчувала сум і злосць, пакуль я не паспела прачытаць, і яна зноў упала ў свой грув. What's the word? Does that thing have a name? When from don't look the same, do you think that it's strange? It's my way, I suppose. I'm just longing for a place I don't know. I was used to my I mistook Не, Люся, калі пачнеш сёння, я тебе зарэйджу зараз. said it's time Нейкі адзін вялікі бэд-трып, калі шчыра. Ну так. У гэтым і мэта. Не хачу, а трэба.
Трэба. Дарэчы, калі камусьці спадабалась адна песня або стэйдж, я магу зараз хуценька пагуляць, прайсці яго. Ну вось, арыгінальная гульня выйшла ў 19 годзе, зараз проста на PS5 выйшла вось гэтая новая версія. О, ну і, конечно, Квін Лаціфа была наратарам гэтай гульні. Вось яе зараз дзякуюць у тытрах. Let's Pop. Уяві стрым, на якім глядзіш стрымы. Угу. Так нельга рабіць. О, зараз можна все песні гуляць у адным заходзе. Угу. Ой, тут яшчэ рэжымы якісьці є. Таямніцы Задаяка. Тут. Ну што, мне вельмі спадабалось. Дзякую всем, хто быў тут зараз з намі. Мы працягнем з жаночы сакавік. Сакавік гульнямі, дзе є жаночыя пратаганісткі. Вось. Просто таму, што мне хочется зарабіць вось так вось. Правда, не ведаю, на шкрыбулі. Ну, у меня вось 2 гульні, пра якія я точно ведаю, што я змагу іх і пастрыміць, і пагуляць. Но гэта все гульні, у якія я ўжо гуляла. Вось. Ну, трэба будзе яшчэ паглядзець, што ў мяне ёсць з дзяўчынкамі або жанчынамі.